Віталій Алексеёнак – адзін з самых паспяховых і знакамітых маладых дырыжораў Еўропы, пераможца ў міжнародным конкурсе дырыжораў імя Артура Тасканіні, родам з невялікага беларускага горада Вілейка. Яму 34 гады, і ўжо год ён з'яўляецца галоўным дырыжорам нямецкай оперы на Рэйне, якая знаходзіцца ў двух гарадах на захадзе Германіі – Дюссельдорфе і Дуйсбурзе. Ён дырыжыраваў пастаноўкамі «Леді Макбет», «Набука», і Яўген Анегін у Дюссельдорфе. Адна з апошніх пастановак, у якой прыняў удзел Алексеёнак, гэта адзіная опера Бетховена «Фідэлія». Можно сказать, что это одна из самых палітычных опер у класічнай музыкі, але таксама у ёй, мне падаецца, больш мастацтва, чым палітыкі. Апошнія прыгатаванні перад генеральнай рэпетыцыяй у філарманічнай зале Меркатар-хале у Дуйсбурзе. Такая прыгожая музыка, вы не уяўляеце. Калі я просто тут партытуру гляджу, то я уже сабе уяўляю, як усе гэтыя людзі будуць спяваць і граць, і это просто немаверна. Віталь размаўляе на 6 мовах. На рэпетыцыях у оперы на Рэйне камунікацыя ідзе па-нямецку. Добрый вечер. Я вельмі рады вітаць вас на нашай генеральнай рэпетыцыі. Я думаю, што ён вельмі выразна паказвае, чаго хоча, калі стаіць перад намі падчас выступу. Абодва аркестры, Дуйсбургскі філарманічны і Дюссельдорфскі сімфанічны, з вялікім задавальненнем працуюць з ім. Я таксама вельмі рады яго будучыні, бо вядома, ён вельмі хутка рухаецца наперад, і ён дырыжыруе паўсюль. З 2016 года Віталь навучаўся ў вышэйшай школе музыкі ў Ваймеры. Таксама ён актыўна выступаў ва ўкраіне, дзе ў 2021 годзе ўзначаліў фестываль у Харкаве. Ён дырыжуе канцэртамі ў Нямецчыне, Італіі, Францыі, Англіі. Віталь запатрабаваны ўсюды, акрамя роднай Беларусі. Вінскай вучэльні, это зараз называецца калеж Мяглінкі. Это быў мой самы першы канцэрт як дырыжор. Это быў мой дырыжорскі дэбют. Это было тады ў Менску. 2 кароткія п'есы. Пасля таго мне ніколі не было канцэрту ў Беларусі, акрамя канцэрту на вуліцах Менску ў жніўні 2020 года. Мне падаецца, што для нас усіх у Беларусі зараз адзіная сцэна это была б турма. Прэм'ера оперы Бетховена «Фідэлія» у Дуйсбурзе. Віталь шчаслівы, што можа выступаць у лепшых оперных дамах Еўропы. Ён спадзяецца, што калі-небудзь будзе дырыжыраваць перад публікай і ў роднай Беларусі.